Усіх вітаем, вы на канале Радыёрацыя. Гэтае відэа мелася быць пра спёку ў Беларусі, як дзяўчына пры плюс 40 падсмажыла яешню ў Пінску. І спёка паўторыцца, толькі не з-за надвор'я. Што азначаюць метадычныя ўдары дронамі па аўтобусах з беларусамі ў Расіі? Што мае адбыцца пасля гэтых правакацый? Адносна бяскрыўдных, з малой колькасцю ахвяраў, але яны прадвеснік чорных падзеяў. І мы маем абавязак вас папярэдзіць у гэтым кароткім відэа. Рацыя. 2 ліпеня аб 11 па Менску аўтобус Менск-Анапа праязджаў беларуска-расійскую мяжу ў населеным пункце Красны камень у Злынкаўскім раёне Бранскай вобласці Расіі. Раптоўна ў шыбу ўрэзаўся лёгкі дрон. Двое удзельнікаў паездкі паранены. Ужо праз гадзіну ў расійскіх медыях з'яўляюцца карэспандэнцыі, што гэта ўзброеныя сілы ўкраіны атакавалі аўтобус. Нібы яны правялі расследаванне от расейцы. Паспела папрацаваць там ледзьве не міжнародная камісія і ведаюць, што гэта ўкраінцы. А святая Расія як бы ні пры чым. Да інфармацыйнай аперацыі тут жа падключыліся газеты «Известия», тэлеканал «Мир», папулярныя тэлеграм-каналы. А вось медыі лукашэнкаўскага рэжыму як бы доўга не заўважалі здарэнне і не выстаўлялі артыкулы пра гэта вось на бачныя месцы на сайтах. Па-першае, потым паказалі той аўтобус, у які трапіў дрон. Выглядае, што па тым аўтобусе ўвогуле кінулі камень. Па-другое, калі той дрон і ахвяры былі, усе разумеюць, хто нанёс удар па беларускім аўтобусе. Расейцы рапартуюць, што гэта ўзброеныя сілы ўкраіны, а канкрэтна Роберт Мадзяр-Броўдзі і Алегі Вашчанка з галоўнага ўправлення выведкі Міністэрства абароны ўкраіны. От яны з крыкамі «В атаку!» падбілі беларускі аўтобус. Можна сказаць, лёгкім імітацыйным дронам. Але ўкраіна не мае да гэтага дачынення, і гэта ведае Лукашенка. Пра гэта ведае Вальфовіч, вось это бачна па ягоных стрыманых каментарыях. Ён увогуле украінцаў там можна лічыць не прыгадвае. Здарылася тое, што і з рэчыцкім аўтобусам, які 17 чэрвеня атакаваў дрон у Бранскай вобласці Расіі. На жаль, тады загінула жанчына. Расійскія прапагандысты мераюць беларусаў паводле сваіх грамадзянаў і накручваюць ім фантастычныя гісторыі пра каварных украінцаў. Насамрэч, усе разумеюць, у першую чаргу Лукашенка, гэта расійскія правакацыі, каб выклікаць у беларусаў узбуджэнне і жаданне помсціць украінцаў. Пуціну вельмі патрэбная Лукашенка і Беларусь у выглядзе беларускага плацдарму, з вайсковым пажарам і рознага кшталту апакаліптычнымі жудасцямі. Прама сёння ў Крамлі вырашаюць, якія далейшыя крокі прадпрымаць у досыць кепскай для Пуціна сітуацыі, калі аператыўных поспехаў ва ўкраіне няма, а ягоны рэйтынг пагражальна падае. Першы план, ён менш значны да ўвагі на сённяшні момант, гэта справакаваць лукашэнкаўскія войскі на адкрытую агрэсію ў дачыненні да ўзброеных сілаў Украіны. Так Лукашенко забяспечвае Расійскую Федэрацыю кампанентамі зброі, палівам і прадастаўляў рэтранслятары для атакі ўкраіны расійскімі дронамі. Але ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь не далучаліся да прамой агрэсіі, гэта важна. І вось Пуцін пачаў ціснуць на Лукашэнку, і гэты момант заўважылі ўкраінцы і ў сваю чаргу выставілі патрабаванне прыбраць рэтранслятары. Вось пікантныя падрабязнасці, чым скончылася гэтая гісторыя. Расказвае прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па нацбяспецы і абароне Вадзім Кабанчук, які круціцца ў коле ўкраінскіх вайскоўцаў, мае інфармацыю. Ну, я распачну з храналогіі. Прэзідэнт Зеленскі выступіў перед журналістамі з інфармацыяй, што неаднаразова папереджалі па зачыненых каналах беларусаў афіцыйны Менск аб тым, каб яны спынілі дапамогу ў бамбардаванні Украіны. В прыватнасці выключылі рэтранслятары. Прычым было заўважана, што гэтыя папереджанні былі праігнараваны, таму гэта ўсё вылілася в паблік, гэта історыя. 24 чэрвеня прэзідэнт Зеленскі зноў выйшаў да журналістаў і сказаў, што па інфармацыі украінскага боку рэтранслятары ўжо не працуюць з 22 чэрвеня. Але на наступны дзень, 25 чэрвеня, адбываецца залёт з тэрыторыі Беларусі 5 шахедаў в раёне Корастыня. І хутчэй за ўсё гэты залёт быў суправаджаўся зноў працай гэтых рэтранслятараў. Адпаведна, з тых крыніц, якія ёсць у мяне, можна зрабіць выснову, што ўкраінскі бок спраўдзіў свае намеры, то, што ён абяцаў, і быў нанесены кінетычны удар па рэтранслятарах. Рацыя.
То бок украінцы ўдарылі па рэтрансляторах, а Лукашенко гэтага прадбачліва не заўважыў, бо калі здарыцца прамы канфлікт паміж узброенымі сіламі Украіны і ўзброенымі сіламі Рэспублікі Беларусь, то адзін са сцэнароў паўторнае ўвядзенне ў Беларусь вайсковых кантынгентаў Расіі. Не гібрыдная, а ўжо паўнавартасная акупацыя Беларусі, ядзерны ўдар з тэрыторыі Беларусі ў перспектыве. У хуткай перспектыве, бо становішча Расіі пагаршаецца на вачах. Канешне, прама сёння Беларусь жыве. Яна пераўтварылася ў транзітную зону для расійскіх і украінскіх дронаў, але людзі масава ў Беларусі не гінуць. Але сітуацыя мае змяніцца ў хуткім часе з міру на вайну. Згодна планам Расіі. Вось пра што ў мінулыя выхадныя на Валдаі размаўлялі Лукашенко і Пуцін. Відавочна, што Расія рыхтуе аперацыю па Балтыі і некаторых іншых краінах Паўночнай Еўропы. А ў такой аперацыі нельга не абысціся без Беларусі. Некалькі тыдняў таму ЗША вывелі з Літувы сваіх марскіх пехацінцаў, больш за 1000, у Польшу. У аналітычных колах гэта звязваюць з немінучымі баявымі дзеяннямі ў Балтыі, якая выглядае больш уразлівай у параўнанні з Украінай. А Пуціну хацелася б дэстабілізаваць усю Еўропу, каб яна не забяспечвала ўкраіну. Вось які план. Вось іншыя дэталі, якія сведчаць пра тое, што Расія рыхтуе аперацыю па Балтыі. Учора з'явилась новина, что Литва спыняе памежны рух, режим памежного руху по своей межи с Беларусью. Одночасово з'явилась заява, что Российская Федерация спыняе рух на межы Фінляндіі, Эстонії, Латвії. На мою думку, гэтыя навіны яны сведчаць про тое, што в рэгіёне нешта намечаецца. Мы зараз не можем нагнетаць сітуацыю, тому што мы ведаем, што, напрыклад, краіны Балтыі вельмі нервова ставяцца да пашырення такіх панічных настрояў і расцэньваюць гэта ледзьве там не як расійская інфармацыйная аперацыя. Але вот закрыццё межаў з боку Расійскай Федэрацыі гэта і ёсць уже частка гэтай кампаніі інфармацыйнай па стварэнню атмасферы жаху, па нагнетанню атмасферы. Мы ведаем, што буквально тыдзень таму назад яны абвінавачвалі Фінляндію в агрэсіўных намерах. Перыядычна на тэрыторыю балтыйскіх краін адбываюцца залёты дронаў. Мы ведаем, што нават гэта прывяло да адставкі міністра абароны Латвіі. Прылёт 2 дронаў па тэрыторыі Латвіі. Таксама ёсць інфармацыя, што па тэрыторыі Беларусі і раёнаў, якія прылягаюць да Расійскай Федэрацыі, Эстоніі і Латвіі, з 25-го года цэлая група, так скажем, у душках навуковых спецыялістаў праводзяць рэкагнастыроўку. В іх числе ёсць спецыялісты вельмі высокай кваліфікацыі в наступных абласцях. Гэта сацыолагі, гэта геапалітыкі, гэта географы, антрополагі і дэмографы. Я скажу, што гістарычна такія выведкі вядуцца краінамі перад пачаткам паўнамаштабнай вайны. Такія выведкі гістарычна вела нацысцкая Нямецчына перед нападам на пэўныя краіны. Такія выведкі праводзіла Расійская Федэрацыя перед 2014 годам супраць Украіны. І зараз гэта выведка ідзе по всему памежжу расійска-беларускаму да тэрыторыі Польшы. Дакладней, яна шла. Яны ўжо скончылі гэту працу. Нацысцкія такія выведчыкі называлі гэта выведка пространства, прасторы. Гэта сведчыць пра тое, што рыхтуецца комплексная аперацыя. Мы на пачатку сур'ёзных падзей стаім. Я маю суб'ектыўную думку, што калі расійскі генштаб будзе мець планы па пашырэнню эскалацыі і дзеля гэтага ім патрэбна будзе выкарыстаць тэрыторыю Беларусі ці нават узброеныя сілы Беларусі, яны гэта зробяць. Ці будуць прынамсі намагацца зрабіць, незалежна ад таго, ці пагаджаецца з гэтым Лукашенко, ці не пагаджаецца. Рацыя. Зноў-такі ўсе ведаюць, што цягам паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне Расія будавала інфраструктуру і праводзіла канцэнтрацыю кантынгентаў у розных месцах уздоўж мяжы з Нарвегіяй, Фінляндыяй, Эстоніяй, Латвіяй.
На сённяшні момант ёсць такія ацэнкі. Там сканцэнтравана блізу 200 тысяч вайскоўцаў, гатовых атакаваць. Просім гледашоў з Латвіі выказацца ў каментарах, лабдзен. Што вы думаеце, таксама пытаемся ў жыхароў Эстоніі, Тэрэпаеваст. У разе нападу Расіі на Балтыю, а гэта чакаюць ужо напрыканцы ліпеня. Чакаецца, што на дзень ваенна-марскіх сілаў Расійскай Федэрацыі ў Балтыйскім моры замаскіруюць пэўную канцэнтрацыю сілаў і сродкаў. Беларусь у такім разе, у разе гэтага нападу, не зможа не ўдзельнічаць у поўнамаштабнай вайне. Згодна вайсковай дактрыне так званай саюзнай дзяржавы, беларускі плацдарм неабходны для абароны Калінінграда, для аперацыі ў Балтыйскім моры, для адразання Балтыі ад еўразвяза па сувалкаўскай прасторы і гэтак далей. Цяжка ўявіць, што Беларусь магла б не ўдзельнічаць у гэтай злачыннай афёры. Існуюць гіпотэзы, што нібыта Кітай бярэ Беларусь пад свой парасон. На прайшоўшым тыдні адбылася вельмі цёплая сустрэча Лукашэнкі і Сі Цзіньпіна ў Пекіне. Кітаю нібыта патрэбная стабільная Беларусь без вайны, як бы з выкананнем функцыі горлышка пляшкі ў Европу для эканамічнай экспансіі, для выціскання з Беларусі ЗША, якія хочуць вялікай здзелкі з Лукашэнкам. Але даць гарантыі, што Кітай не з'яўляецца лакаматывам вось усёй гэтай восі зла, ніхто не можа. Агрэсіўная Расія сточвае сябе, а с аслабленым зверам потым зоймецца Кітай, узяўшы пад абцас не толькі Расію, але і захопленыя ёй тэрыторыі. Ці спыніць Кітай аперацыю ў Балтыі, ці ўратуе Беларусь, Лукашэнку, беларусаў? Ды, магчыма, Кітай у першую чаргу зацікаўлены ў такой аперацыі па Балтыі. Тэлеграм-канал «Вольны Беларус» звярнуў увагу на сенсацыйны артыкул інформагенцтва Reuters за 1 ліпеня. Кітай і Расія, там сказана ў гэтым артыкуле, у 25 годзе правялі сумесныя сакрэтныя вайсковыя вучэнні на фоне вайны ва ўкраіне. Вучэнні адбыліся ў Пекіне з удзелам высокапастаўленых вайскоўцаў абедзвюх краін. Падчас вучэнняў адпрацоўваліся меры радыяцыйнай, хімічнай, біялагічнай абароны. То бок рыхтуецца і да ядзерных сцэнароў, як разумееце. Усё, як мы і папярэджвалі. Расія і Кітай стратэгічныя партнёры. Сі не ратуе Лукашэнку ад Пуціна, гэта фантазіі. Калі праз некалькі тыдняў пачнецца эскалацыя і Беларусь будуць уцягваць у вайну, цяжка ўявіць, як гэта пазбегнуць, Кітай ратаваць не будзе. Калі беларусы не знойдуць спосаб, як пазбегнуць этой вайны, гэта смерці на нашай тэрыторыі, гэта вайна, гэта абстрэлы балістычнымі ракетамі. Сочым за развіццём падзеяў. Жыве Беларусь!